гости сённяшняй урачыстасці, дарагія кандыдаты да канфірмацыі, да сакраменту канфірмацыі, сем'і, хросныя бацькі, сведкі бежмавання. Сённяшняя літургія слова, яна, як мы чулі падчас псальма, запрашае нас да радасці. Папа Францішак казаў, вучыў нас, што Евангелле заўсёды мае аснову ў радасці, радасць Евангелля. І сапраўды нашае сэрцы перапоўненае цяпер радасцю і ўдзячнасцю Богу, бо радасна прабываць у Богу, быць разам з ім і быць разам з братамі і сёстрамі у Хрысце Пану. Сённяшняя урачыстасць, парафіяльная урачыстасць, яна таксама аб'ядноўвае нас у радасці, што вернікі гэтай парафіі, таксама ведаю, што яшчэ з адной парафіі студзенішак, так? Студзенішак ёсць таксама, атрымаюць дар Святога Духа. І, можа, перш, чым звярнуся да іх, хачу сказаць трошкі аб сённяшнім святым. Мы пачулі вельмі важныя словы, з якімі Бог звяртаецца да кожнага з нас. Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Дарагія мае, Лука Евангеліст падкрэслівае, што гэтае слово Христос накіроўвае да ўсіх, не толькі да апосталаў, з якімі толькі што размаўляў і пытаўся іх, за каго яны яго уважаюць. У гэтых словах, дарагія мае, Езус накрэслівае, апісвае свайго вучня. Ён апісвае свайго вучня, вучаніцу, які павінен быць хрысціянін. І мы бачым са слоў нашага збаўцы, што хрысціянін – гэта той, хто можа адрачыся ад сябе, хто можа ўзяць свой крыж. І тут, дарагія кандыдаты, вельмі важна, каб мы яшчэ раз пачулі гэтае слово. І напрыканцы гэтай святой імшы зразумееце, чаму. Узяць свой крыж і наследаваць Хрыста, свайго настаўніка. Сёння гэтае слово ў першую чаргу адносім да нашага святога апекуна, святога Юрыя, які сваім жыццём, мучанічскай смерцю рэалізаваў ідэал хрысціянскага жыцця. Ён адрокся ад сябе, узяў крыж свой і пайшоў за Хрыстом. Кім быў святы Юрый? Паводле падання, святы Юрый быў рымскім воінам, які паходзіў з Лідзіі і быў хрысціянінам. Каля 300 года ён уступіў у войска Цэзара Дыяклетыяна і дасягнуў вялікіх поспехаў у службе. Быў рымскім трыбунам. Аднак за сваёй веры ў Хрыста ён быў арыштаваны і аддадзены на катаванне. Святы Юрый павінен быў адрачыся сваёй веры праз складанне ахвяры рымскім божкам, але гэтага не зрабіў. Адмовіўся спаўняць наказ Цэзара і праз гэта адрокся ад сябе, каб быць верным свайму настаўніку Езусу Хрысту. Ён прыняў мучаніцкую смерць у Нікамедыі паміж 304-305 годах. І паступова культ святога распаўсюдзіўся ва ўсім тагачасным хрысціянскім свеце. Ведаеце, па-людску, з людскога пункту гледжання, святы Юрый страціў усё. Ён быў афіцэрам рымскага воіна, напэўна, меў добрае сацыяльнае становішча, ён меў перад сабою добрую кар'еру, напэўна, і бястроскае жыццё, і ўсё гэта пасвяціў для Хрыста. Як у сённяшнім Евангеллі кажа, бо хто хоча ўратаваць сваё жыццё, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той уратуе яго. Бо
Бо якая карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а сябе самога загубіць ці пашкодзіць сябе. Дарагія мае, сёння падчас нашага парафіяльнага свята мы пытаем сябе аб сэнсе нашага жыцця. Ці жыццё святога Юрыя Мучаніка можа быць актуальным узорам для хрысціяніна 21 стагоддзя? Ці дэфініцыя хрысціяніна, якую мы пачулі ў сённяшнім Евангеллі, можа быць атракцыйнай у сучасным свеце? Возьме крыж свой. А значыць, быць хрысціянінам – гэта значыць быць другім Хрыстом. Мець тыя ж думкі, як у Хрысце Езусе, які прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, і то смерці крыжовай. Быць хрысціянінам значыць быць укрыжаваным з Хрыстом ажно так, каб быць у стане сказаць разам са святым Паўлам: «Ужо не я жыву, але жыве ўва мне Хрыстус». Не ведаць нічога апроч Езуса Хрыста і то укрыжаванага. Гэта Езус надалей у нас жыве. Ён у нас памірае і ўваскрасае. Найбольшае прагненне хрысціяніна, дарагія мае, найвялікшая мэта – быць як настаўнік. І гэтае прагненне нарадзіла вялікіх святых. Гэтае прагненне дадала моц святому Юрыю. Дарагія кандыдаты, чи чуеце гэтае слово «прагненне»? Вы толькі што сказалі: «Прагну». Прагну, каб Дух Святы зайшоў на мяне. Прагну быць верным сведкам Езуса Хрыста. Вы толькі што гэта сказалі. Гэтае прагненне, яно дзесьці глыбока ў вашым сэрцы. І так вельмі хочацца, каб вы гэтае прагненне неслі праз усё жыццё сваё. Каб вы ніколі не забылі, што вы перад касцёлам, перад намі тут сабранымі, перад бацькамі сваімі, перад хроснымі, перад сведкамі біжмавання вы сказалі гэтае вельмі важнае слово: «Прагну». Я прагну Бога. Я прагну Божага жыцця. Я прагну радасці Евангелля. Я прагну моцы Божага Слова. Я гэта прагну. Бо толькі тады, калі гэтае прагненне будзе сапраўдным цяпер у вашым жыцці, штосьці зменіцца. Адбудзецца цуд перамянення. Адбудзецца цуд аднаўлення аблічча вашага. Бо ўсе мы разам з вами створаны паводле вобраза нашага Айца Нябеснага. Кожны з нас нясе ў сабе вобраз і падабенства Бога. І Дух Святы, які цяпер сыдзе на вас, Ён гэта адновіць. Ён хоча гэтага аднавіць. І Ён верыць кожнаму вашаму слову. І гэтаму найважнейшаму слову, якое вы сказалі: «Прагну». Бог верыць, што вы сказалі праўду. У гімне Святога Духа мы просім, каб Ён сышоў і аднавіў аблічча зямлі. І калі мы параўнаем, як выглядала наша краіна 20-30 гадоў таму, то няўзброеным вокам мы ўбачым многа пазітыўных перамен. Гарады прыгажэйшыя, будоўлі больш сучасныя, наш касцёл які цудоўны, да? Дарогі, машыны лепшыя. Аднак, дарагія мае, сама інфраструктура – гэта яшчэ далёка не сапраўднае аблічча зямлі. Бо абліччам зямлі з'яўляецца чалавек. Якім будзе чалавек, такой будзе і зямля. Таму малітва да Святога Духа, каб Ён аднавіў аблічча зямлі, перадусім адносіцца да перамены нас, да перамены чалавека.
Можна змяніць сацыяльна-палітычны лад, можна змяніць назвы гарадоў, вуліцы, плошчаў. Аднак гэта не дасць выніку, якога мы чакаем, пакуль не зменіцца чалавек. Гэта змена, між іншым, адбываецца праз удзел у сакраменце канфірмацыі. У сакраменце сталага хрысціянства, дарослага хрысціянства. Ведаеце, заканчваючы школу, мы ўсе атрымалі, вы яшчэ, можа, і атрымаеце, напэўна, атрымліваем атэстат сталасці. І мы развітваемся са школай. Можа, толькі час ад часу мы наведваем з нагоды даты завяршэння вучобы ці сустрэчы аднакласнікаў. Так вось, прыняцце сакраменту канфірмацыі – гэта таксама завяршэнне пэўнага працэсу фармацыі маладога чалавека. У гэтым сакраменце мы атрымліваем атэстат духоўнай сталасці, але ён не з'яўляецца сакраментам развітання з Богам і Касцёлам. Калі мы забываемся маліцца, прымаць удзел у нядзельнай імшы, іншых сакраментах і гэтак далей, або толькі час ад часу гэта робім. Сакрамент канфірмацыі павінен стаць не сакраментам завяршэння рэлігійнага жыцця, не сакраментам пожыгнання з касцёлам, і то з благословенства біскупа, а павінен стаць сакраментам новага пачатку, бо гэта сакрамент хрысціянскай сталасці. Дух Святы дасць вам такую моц, што вы зможаце, паверце, зможаце, дзякуючы ласцы Бога, так засведчыць аб сваей веры, як гэта зрабіў святы Юрый. І Святое Пісанне дапамагае нам у лепшым зразуменні значэння гэтага сакраменту. Слова Божае падкрэслівае, якімі рэчамі мы павінны кіравацца ў нашым жыцці. Ведаеце, калі ўзгадваем Святога Духа, то трэба таксама успомніць тэкст аб тым, як Езус кажа аб тым, што Ён намашчаны Духам Святым. Езус быў памазаны Святым Духам перад тым, як распачаў сваю місію збаўлення чалавецтва. У сінагозе, у Назарэце, Ён сказаў такія словы: «Дух Пана во мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». Дарагія мае, дарагія кандыдаты да сакраменту бежмавання, таксама і тыя, хто прымае сакрамент канфірмацыі, памазваюцца Святым Духам. Для чаго? Каб быць ім умацаванымі, уступаючы ў новае, невядомае жыццё. Неабходна толькі яго прыняць і з ім, з Духам Святым, супрацоўнічаць. Неабходна быць адкрытым на яго дзеянне. Каб гэта сталася, трэба яго заўсёды прызываць, як мы гэта робім падчас нашай малітвы. Часта маліцеся да Духа Святога. Часта маліцеся да Духа Святога. Па-другое, падобна да таго, як Святы Дух аб'яднаў апосталаў з Езусам, таксама Ён аб'ядноўвае прымаючых сакрамент канфірмацыі з Христом. Гэта вельмі добра бачна ў дзеяннях апосталаў. Памятаеце, у дзень Пяцідзесятніцы, пасля таго, як апосталы атрымалі Святога Духа, яны змяніліся да непазнавальнасці. Яны былі такімі самымі, такі самы ўзрост быў, выгляд іх быў такі самы, але яны змяніліся да непазнавальнасці. Апосталы думалі, што яны добра ведалі Езуса,
які абвяшчаў Божае валадарства, аздараўляў хворых, уваскрашаў памёрлых, адпускаў грахі і гэтак далей. Аднак на самай справе яны не ведалі яго да канца да той пары, пакуль ён не паслаў ім Святога Духа. Спасланне Святога Духа адкрыла ім вочы. Яны мацней з'ядналіся з Христом і больш дасканала зразумелі тое, чаму ён вучыў, што ён чыніў. І толькі дзякуючы Духу Святому, як кажа Святое Пісанне, мы можам сказаць «Абба, Ойча», вызнаць вуснамі і сэрцам і жыццём сваім, што Бог, усемагутны Бог, гэта мой нябесны Айцец. І тое ж самае адбываецца ў сакраменце канфірмацыі, які дапамагае мацнейшай лучнасці з Христом вось менавіта праз малітву, праз удзел у Еўхарыстыі, споведь, іншыя рэлігійныя практыкі. Дух Святы дапамагае станавіцца нам падобным і да Хрыста ў штодзённым жыцці. А гэта значыць любіць тое, што любіць Езус, і не прымаць таго, чаго не прымае Ён. Глядзець на гэты свет і на другога чалавека вачыма Езуса, якія гэты ўзрок, ён ёсць у кожным з нас. І Дух Святы дазваляе нам адкрыць гэтую праўду і паводле гэтай праўды жыць. Глядзець на гэты свет так, як глядзіць Езус. І трэцяе, быць адважным сведкам нашай веры. Пасля спаслання Святога Духа апосталы з баязлівых перамяніліся ў адважных і смела абвяшчалі на плошчах Єрусалема укрыжаванага і ўваскрослага Хрыста. Яны ўжо не баяліся пераследу, яны добра ведалі, што за гэта іх могуць укаменаваць, забіць. Але іх ужо не магло нічога стрымаць. Мы не можам не гаварыць аб тым, што мы бачылі, што мы чулі, кажа святы апостал. Гэта наша місія, гэта нашае заданне, гэта нашае жыццё. І таму з баязлівых Бог ператварыў іх у адважных сведкаў. Тое самае зробіць з вамі. Я веру ў гэта. Тыя, хто прымае сёння сакрамент, можа, яшчэ не распазналі да свайго паклікання да канца. Але павінны ведаць, што Бог падрыхтаваў ужо для вас свой план. І гэта найцудоўнейшы план, найдасканальшы. Любові, яго пяшчоты айцоўскай, заботы. Якім бы ён ні быў для кожнага з нас, ёсць адна супольная і агульная для ўсіх справа. Мы павінны быць сведкамі Езуса Хрыста, уваскрослага, які жыве, і яго Евангелле. Нехта пакліканы будзе да сямейнага жыцця, хтосьці да святарства ці кансакраванага жыцця, іншы да нейкай спецыяльнай місіі ў гэтым свеце. Аднак усе павінны прасіць Святога Духа, каб вёў нас па жыцці з мэтаю прыняць Божы план і яго рэалізаваць. Ведаеце, у хрысціянстве нічога не дзейнічае аўтаматычна. Бог шануе свабоду кожнага чалавека і чакае яго адказу і свядомага рашэння. Ён адорвае нас сваімі дарамі, дарамі Духа Святога, і гэтым самым дае каштоўны нам падарунак. Вы перад гэтым момантам, дарагія кандыдаты, калі Бог дасць вам каштоўны падарунак. І гэта не тыя падарункі, якія падрыхтавалі вам вашыя сем'і, вашыя бацькі, можа, хросныя. Бог падрыхтаваў для вас цудоўны падарунак. Ці распакуем мы яго, ужо залежыць ад нас. Калі не распакуем, то ён застанецца невыкарыстаным.
Падобна павінны паступаць і мы, тыя, хто сёння прыме сакрамент Святога Духа, і тыя, хто яго ўжо прыняў раней, бо гэта ніколі не позна. Патрэбна толькі жаданне. Святы Тамаш Аквінскі параўноўвае дары Святога Духа з ветразямі, а цноты параўноўвае з вёсламі. І вось калі мы ўсвядомім, што нашае хрысціянскае жыццё – гэта вялікі акіян, то зразумела, што на вёслах мы яго не пераплывем. Мы вельмі хутка стамімся і будзем падобнымі да нявольнікаў. Дорогие браты и сестры, хочу, каб і кандидати до сакраменту біжмування, і свідки біжмування, і всі тут присутні, тепер усвідомили собі таку вельми важную правду. Ми триваємо на Евхаристії. Вислухали Божє Слово, яке крануло наше серце. І тепер живий Бог посеред нас. І ми будемо за хвилинку випрошувати, каб Ён спаслав Духа Свайго на гэтых наших братов і сестер. Хочу, каб мы все тепер усвідомили таку правду, що тепер Бог сярод нас, живий Бог. Живий Бог глядзіць на кожнага з нас. Живий Бог падыдзе да кожнага з гэтых братоў і сясцёр, дакранецца да яго сэрца, напоўніць гэтае сэрца дарамі Духа Святога. Гэта цудоўны час. Мы сведкі цуда Пяцідзясятніцы. Таму з жывой верай падыдзіце цяпер, каб гэта не толькі быў якісьці абрад, каб гэта было спатканне з Богам жывым, які прыходзіць, які напаўняе, які асвячае, які кіруе тваім жыццём. Мы будзем прасіць, каб Дух Святы аднавіў ва ўсіх нас таксама дзеянне сваё дзеянне. Цудоўны час. Перажывіце гэты час з верай. Цяпер, перш чым атрымаеце Духа Святога, успомніце пра веру, якую вызналі падчас хросту, або якую вызналі падчас вашага хросту разам з касцёлам вашыя бацькі і хросныя. Пытаюся кожнага з вас, ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў і спакусаў ягоных? Выракаецеся. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Девы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памёрлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які сёння асаблівым чынам удзяляецца вам, як некалі апосталам у дзень Пяцідзясятніцы? Ці верыце ў святы касцёл каталіцкі, еднасць святых,
адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае. Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Цяпер адбудзецца вельмі важны момант, калі разам са святарамі мы будзем маліцца над вамі, дарагія браты і сёстры, каб Дух Святы сышоў на вас. Будзем маліцца разам з усім Касцёлам, каб Дух Святы напоўніў вашае жыццё сваёй прысутнасцю. Умілаваныя браты і сёстры, просім Бога, Айца Усемагутнага, ласкава спаслаць Духа Святога на гэтых усыноўленых дзяцей сваіх, ужо адроджаных у Хросце да вечнага жыцця, каб Ён умацаваў іх сваімі шчодрымі дарамі, а сваім намашчэннем учыніў падобнымі да Хрыста, Сына Божага. Усемагутны Божа, Айцец нашага Пана Езуса Хрыста, Ты адрадзіў гэтых слугаў Тваіх вадою і Духам Святым, вызваляючы іх ад граху. Спашлі на іх, Пане, Святога Духа Суцяшыцеля. Дай ім духа мудрасці і розуму, духа рады і мужнасці, духа умеласці і пабожнасці. Напоўні іх духам Тваёй боязі. Праз Хрыста, Пана нашага. Цяпер ksiądz biskup падыдзе да кожнага кандыдата асабіста і на масе святым алеем хрызма. У гэты час сведкі пакладуць руку на плячо кандыдата.
przez Ciebie Ojca znamy, poznajemy Syna Jego, niech też zawsze wyznawamy Ciebie Ducha im wspólnego. Chwała Ojcu i Synowi, który z martwych żywych staje, i Świętemu też Duchowi, niech na wieki nie ustaje. I Świętemu też Duchowi, Дорогие браты и сестры, покорно просим Бога Отца Всемогутного, каб однодушна была наша молитва, як есть одна вера, надея и любовь, что походят от Духа Святого. Молімся за святий касцёл, супольність вучнів Христа, каб усі віруючі заўсёды давали свідчення віри і життя у святості. Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за біскупаў, асабліва за прысутнага сярод нас нашага біскупа Владзіміра, за святароў, каб у жыцці і душпастырскай працы спадарожнічала прысутнасць Духа Святога. Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за усіх, хто прийняв сьогодні сакрамент конфірмації, каб умацаваныя даром Духа Святого узрасталі у віры і любові і сваім жыццём сведчылі аб Богу. Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie eleison. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за бацькоў і сведкаў канфірмацыі, каб словам і прыкладам заахвочвалі моладзь да наследавання Хрыста. Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie eleison. Молімся за пераследаваных і церпячых за веру, каб былі моцнымі ў перажыванні ўсіх нягод, а Дух Святы умацаваў іх цярплівасць і мужнасць. Christe exaudi nos. Kyrie, Kyrie eleison.
Молімся за ўсіх нас прысутных на гэтай урачыстасці, каб мы былі жывым касцёлам Христовым, а Дух Святы аднавіў нас ласку сакраменту канфірмацыі. Christe, exaudi nos. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Боже, Ты даў апостолам Тваім Духа Святога і пажадаў, каб яны і іх наступнікі перадавалі яго вернікам. Выслухай ласкава нашу малітву і ўчыні, каб Твая ласка дзейнічала ў сэрцах вернікаў, як на пачатку абвяшчэння Евангелля. Праз Христа, Пана нашага. Amen. Стаім перед Табою, Пане, жаданнем умацаваць сваю веру. Выразам нашай просьбы з'яўляюцца гэтыя дары, сімвалы дароў Духа Святога, якія мы сёння атрымалі. Свечка. Кожнага з нас Створца багата надзеліў талентамі і здольнасцямі. Навучы нас, Пане, убачыць уласнае прызначэнне, распазначыць уласнае пакліканне. Прыносім гэты светач, як сімвал нашага жадання пражыць жыццё так, каб прынесці ў свет больш радасці, праўды і любові. Святое Пісанне, Твоё Слово, Пане, жывое і дзейснае. Хто ведае Твоё Слово, той не блукае ў лабірынтах штодзённасці. Разам з гэтым дарам мы прыносім Табе, Пане, нашае жаданне пазнаваць Твоё Слово і жыць паводле яго. Крыж – сімвал веры і перамогі Хрыста. Езу, дзякуем Табе за дар веры, якую мы атрымалі падчас сакраменту хросту. За кожнае слово, якое гэты дар умацоўвае і паглыбляе. Садавіна, прыносім Табе, Пане, плён зямлі і працы чалавечых рук. Няхай зерне Тваёй любові, закладзенае ў нас, прынясе сакавітыя плады, радасці і дабрыні да ўсіх людзей. Вада і віно. Дух Святы з'яўляецца найчысцейшай крыніцай. З яго глыбіні плывуць промні ласкі, якой так патрабуем. Просім, каб прыходзілі мы да гэтай крыніцы, абмываліся ў ёй і наталялі наша прагненне. Гостае, Езу, Ты мог адрачыся ад цярпення, болю, пакутаў, няўдзячнасці. Аднак ад нараджэння да смерці ні аднаго разу не здрадзіў той вялікай любові, дзеля якой Ты жыў, дзеля якой памёр на крыжы і дзеля якой стаўся ахвярай. Каб праз Тваё святое цела і Тваю святую кроў мы мелі жыццё, годнае дзяцей Божых, хлеб, плён працы рук людскіх, які павінен стаць Тваім целам. Прыносім яго ўдар разам з нашай працай, навукай, кожным намаганнем, каб Ты іх перамяніў, Пане, у дабро для нашых бліжніх.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. swojego imienia, a także użytek nasz. Boże nasz Ojcze, wejrze łaskawie na złożone dary i przemień je mocą Ducha Świętego, aby obudziły w naszych sercach potężną miłość, dzięki której święty męczennik Jerzy pokonał wszystkie cierpienia ciała przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim Górę serca. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, Ty w męczeństwie świętego Jerzego ukazałeś cuda swojej łaski. On bowiem naśladując Chrystusa przelał krew ku Twojej chwale. Ty sprawiasz, że moc w słabości się doskonali i umacniasz słabych ludzi do złożenia świadectwa wierze przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego łącząc się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś przez chrzest i umocniłeś darem Ducha Świętego i zachowaj w nich swoją łaskę. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o papieżu Franciszku i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Jerzym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażmy sobie znak pokoju.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa, niech mnie szczerze na życie wieczne. Praw Chrystusa. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Na pustkowiu chleb rozmnożył Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Ty stał się maną Trójcu przez ziemię. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ziarna zbierzemy, odrzucimy chwasty, bo on dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas. Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam nakazałeś. Cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy? Tyś naszym życiem i oczekiwaniem. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła. Do końca nas umiłował. Przed obliczem Pana uniżmy się. Przed obliczem Pana
Módlmy się. Wszechmogący Boże, w dzisiejsze święto z radością uczestniczyliśmy w uczcie eucharystycznej, która jest pamiątką śmierci Twojego Syna. Spraw, abyśmy razem ze świętymi męczennikami mieli udział w Jego zmartwychwstaniu i chwale, który żyje i króluje na wieki wieków. Падыходзіць да канца сённяшняя наша урачыстасць, і пры канцы гэтай урачыстасці хацеў бы падзякаваць перш за ўсё усемагутнаму Богу, які праз рукі нашага пастыра, ксяндза біскупа Владзіміра, адарыў нашых парафіянаў, нашых братоў і сясцёр дарамі Духа Святого ў сакраменце канфірмацыі. Хацеў бы шчыра падзякаваць для вас, ваша эксцэленцыя, ксёндз біскуп Владзімір, за вашу прысутнасць тут сярод нас сёння, за малітву, за ўдзяленне сакраменту канфірмацыі, за ахвяраваную святую мшу інтэнцыі нашай парафіі, але не толькі за сённяшні дзень, але увогуле за ваш клопат пастырскі над усёй дыяцэзіяй, таксама над нашай парафіяй. Хацеў бы падзякаваць усім святарам, прысутным на гэтай святой мшы, за супольную малітву для хора нашага парафіяльнага на чале з пані Аняй, і таксама для пана Вадзіма, арганіста, для службы алтара і для ўсіх вас, дарагія браты, за дар супольнай малітвы. І вам, дарагая моладзь і дарослыя, якія сёння таксама адважыліся сказаць Езусу Хрысту так, што вы хочаце разам з ім ісці далей праз жыццё. Так як ксёндз біскуп адзначыў у казанні, прагнеце жыць з Хрыстом, узрастаць у веры, гэтую веру паглыбляць і гэтай верай жыць. Дзякуй вам вялікі ад усяго сэрца. Яшчэ таксама словы ўдзячнасці для ксяндза біскупа скіруюць ужо атрымаўшы сакрамент бяжмавання моладзь. Паважаны ксёндз біскуп Уладзімір, наше сэрца перапаўняе вялікая радасць. Сёння мы атрымалі дапамогу і дары Духа Святога, каб мужна і адважна абараняць уласную веру і жыць паводле яе. У дзень Пяцідзясятніцы апосталы набраліся адвагі і пакінулі вячэрнік, абвяшчаючы свету пра вялікія справы Божыя. Праз імгненне мы таксама пакінем наш вячэрнік. Мы хочам без страху і збянтэжнасці сведчыць, што Бог есть Айцец і хоча нашага шчасця. Ад імя ўсіх тых, хто сёння праз вашу, шаноўны ксёндз біскуп Уладзімір, паслугу прыняў сакрамент канфірмацыі. Дзякуем вашай эксцэленцыі за тое, што завіталі ў нашу парафію, каб стаць слугою таямніц Божых. Дзякуем за супольную эўхарыстыю, за малітву над намі, за прамоўленае слова, поўную клопату пра нас і нашу будучыню. Няхай добры Бог будзе для вас узнагародай, атуляе сваёй апекай і адорвае сваімі ласкамі. Мы таксама хочам падзякаваць нашым ксяндзам-катэхетам за намаганні, якія яны прыклалі, каб падрыхтаваць нас да гэтага сакрамента. Таксама хочам падзякаваць парафіяльнай супольнасці, нашым бацькам і сведкам за духоўную падтрымку і малітву ў нашай інтэнцыі. Эксцэленцыя, дзякуючы вам за гэты вялікі дар, просім таксама: Ойча, благаславі нас ва ўсіх нашых цяжкасцях, каб наш малады дух мужна змагаўся са злом. Шчасце Божа! Цяпер папросім ксяндза біскупа паблагаславіць крыжы, якія атрымаюць усе, хто атрымаў сёння сакрамент канфірмацыі, як памяць прыняцця гэтага сакраменту. Таксама ксёндз біскуп у гэты момант паблагаславіць усе тыя рэлігійныя прадметы, якія вы падрыхтавалі як падарункі для іх. Таму можна цяпер
попросить так само разом помолимся с ксензом біскупом. Молимся. Panie Boże, благослови гэтыя крыжы, а таксама усе рэлігійныя адзнакі, абразы, медальёны, крыжыкі, все рэлігійныя рэчы. І благослови усіх, хто будзе іх захоўваць і выкарыстоўваць. Няхай нагадваюць яны пра тое, што Ты, Ойча, ніколі не пакідаеш нас і клапоцішся пра кожнага чалавека. Няхай дапамагаюць гэтыя рэчы звяртацца да Цябе ў малітве і больш дасканала служыць Табе і бліжнім. Праз Хрыста, Пана нашага. Nie zna śmierci Pan żywota, chociaż przeszedł przez jej wrota, rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, alleluja. Twój Adamie dług spłacony, okup ludzki dokończony, wniedziesz w niebo szczęśliwymi, dziećmi Twymi, alleluja. Wniedziesz w niebo szczęśliwymi, dziećmi Twymi, alleluja. Przenikną skalne mury, Bóg natury, alleluja. Stał przenikną skalne mury, Bóg natury, alleluja. Prowadź nas Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Prowadź nas Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Ukaż krzyżu Chrystusa, przez nas popełniony, żalu i przebaczeniu, człowiek jest ocalony. Prowadź nas Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Prowadź nas Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Gdy Pan nasz zmartwychwstały, Ciebie w darze przynosi, ogniem rozpalasz serca, nadzieję światu głosisz. Prowadź nas Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Prowadź nas Duchu prawdy,
нас духу правды, рогами милосердя. Провадь нас духу правды, дорогами милосердя. Пош к крzyżu Chrystusa grzech przez nas popełniony, w żalu i przebaczeniu człowiek jest ocalony. Prowadź nas w duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дазвольце таксама, што ад свайго імя падзякую усім вам. Перадусім, канешне, Богу удзячнасць за гэты цудоўны дзень, за гэтае цудоўнае надвор'е і за гэты цуд, які здзейсніўся цяпер тут, у гэтым святым месцы, у гэтай цудоўнай святыні. Месца Божае, дом Божий, які з'яўляецца і нашым домам. Удзячны вам, дарагія браты і сёстры, за вашу супольную малітву. І асабліва вам, дарагія, ужо не кандыдаты, а тыя, хто атрымаў дары Духа Святога. Хачу, вось пачуйце мяне цяпер, хачу, каб вы яшчэ раз узялі крыж і так паглядзелі, хто там. Паглядзіце, углядзіцеся ў Езуса. Я хочу сказаць, што Ён, вот часта углядайцеся ў Езуса, Ён ваш найлепшы сябар. Ён той, які вас ніколі не пакіне. Гэта той, хто будзе заўсёды вам верны. Нават тады, калі вы не будзеце яму верны. Нават тады, калі так можа таксама здарыцца, калі вы адвернецеся ад яго, ён ад вас не адвернецца. Таму гэты крыж, які вы атрымалі, гэта не проста біжутэрія какая-то. Гэта знак яго любові. Ведаеце, нашае месца было на крыжы. Чалавек зграшыў. А Езус прыйшоў і заняў нашае месца на крыжы. Ён засланіў сабою нас, каб мы не цярпелі. Ён пайшоў за нас, памёр і ўваскрос, і жыве. І сёння вы атрымалі гэты знак перамогі, гэты знак вялікай любові Бога да кожнага з вас. Гэта наш збаўца, гэта нашае жыццё, і гэта ваш сябар назаўсёды. Ён не змяняецца ў любові сваей. Мы зменлівыя, ён не змяняецца ў вернасці сваей. Нават калі вам будзе вельмі цяжка, і нават будзе здавацца, што Бога няма. Не прячьце дзесьці там, не хавайце гэты крыж дзесьці там у шуфлядзе. Няхай ён будзе заўсёды перад вашымі вачыма. І будзе прыпамінаць гэты цудоўны дзень, але будзе прыпамінаць аб тым, што вы дзеці Бога самога. Усё, што Божае, гэта вашае. Валадарства нябеснае, вашае, жыццё вечнае, вашае. І гэта ўсё зрабіў для нас Езус на крыжы і праз сваё уваскрасенне. Прашу вас, не забывайце аб гэтым. Гэты свет будзе ўсё рабіць, каб вы забылі гэта. Каб вы схавалі гэты крыж. Гэты свет будзе ўсё рабіць,
каб вы не былі верныя Богу, але вы маеце ў сабе Яго Духа, які сёння сышоў на вас. Прашу вас, трывайце ў вернасці і любові Божай, бо толькі тады наша зямля, яна будзе хоць трошкі чалавечней. Тады наша зямля напоўніцца радасцю Евангелля, Божым супакоем, якога патрабуе так вельмі моцна наша зямля. Ведаеце, вельмі часта гавораць, што моладзь – гэта будучыня. Гэта праўда, але і не зусім. Калі мы будзем толькі аб гэтым думаць, то тады вы, моладзь, будзеце думаць, што перад вамі яшчэ будзе адказнасць там, за касцёл, за краіну, за сваіх блізкіх. Мы углядаемся ў вас з надзеяй і бачым у вас будучыню, але мы таксама углядаемся на вас цяпер. Вы цяпер касцёла, вы сёння касцёла. І касцёл патрабуе вашай адказнасці, ён патрабуе вашай вернасці, ён патрабуе вашага энтузіязма, вашай маладосці. Ён патрабуе вашага сведчання цяпер, не заўтра, не калі будзе вам там 18, 20 ці 40 гадоў. Цяпер патрабуе вас касцёл. Таму гэты год папа Францішак абвясціў годам надзеі. Езус – наша надзея. Езус той, які жыве ў вашым сэрцы. Таму мы кажам, што вы наша надзея. Глядзім з надзеяй на вас. Што калі вы выйдзеце са сваіх дамоў і паступіце ў Мінск, у Гродна ці дзесьці яшчэ, што вы не страціце Езуса. Мы з надзеяй глядзім. Так вельмі хачу, каб у вашай памяці гэты дзень застаўся назаўсёды. Каб вы заўсёды углядаліся ў Езуса укрыжаванага, які жыве, уваскрос і жыве. Дзякую вам за вашу адвагу, бо, паўтаруся, гэта не проста абрад. Гэта вельмі адказны момант у вашым жыцці. Можа, да канца вы і не ўсведамляеце гэтага. Але, ведаеце, калі мы кажам, што мы Бога верым, то я хачу сказаць, што і Бог верыць вам. Верыць, што вы з адкрытым сэрцам прынялі гэты сакрамент. Верыць, што калі вы кажаце «Ойча наш», вы гэта кажаце сапраўды, што Бог ваш Айцец, Бог вам верыць, бо вы Яго дзеці. Па-другому Ён не можа. Таму будьце вернымі гэтай вернасці Богу таксама. Ведаеце, хачу падзякаваць і шаноўнаму вашаму ксяндзу пробашчу за запрашэнне. Прызнаюся, што калі прыязджаю ў Ашмяны, то сэрца маё так б'ецца часцей. Ну, бо у 1998 годзе я тут прыехаў таксама на маю самую першую практыку душпастарскую. Я тады быў яшчэ д'яканам. Скончыў семінарыю, і Бог праз біскупа мяне скіраваў вось сюды. Як цяпер помню, 8 марта приехал как подарок, да, такой. 8 марта і быў тут праз паўгады, 6 месяцаў, напэўна. І гэта былі сапраўды цікавыя, плённыя, добрыя дні. Дні малітвы,
дні забав, так само з моладдю, яка тепер уже трошки посталела. Ось. Тому удячны Богу, што магу сёння быць разам з вами, што магу яго праслаўляць, быць разам з вами, быць для вас вашим біскупам. І ганаруся, што я магу быць вашим біскупам. Ведаеце, папа Францішак, за якога мы цяпер молімся, заўсёды прасіў нас аб малітве. І мы цяпер як адзін касцёл, як адна сям'я молімся, каб Бог сам быў узнагародай для яго. У духу таксама нашага папы Францішка хачу вас папрасіць, каб вы таксама не пераставалі маліцца за мяне. Вельмі патрабую вашай малітоўнай прысутнасці. Вельмі патрабую. А таксама прашу вас, маліцеся за калегіум кардыналаў, якія цяпер засядаюць у Ватыкане. Паверце, вельмі адказныя дні, нелёгкія дні. Трэба выбраць таго, хто будзе наступнікам святога Пятра і які будзе весці нас, касцёл каталіцкі, дарогай збаўлення, які будзе нас умацоўваць у веры. Таму маліцеся таксама аб Духе Святым, каб Ён асвячаў сэрцы кардыналаў, каб гэты выбар зрабілі добра, ну і в мяры шыбко таксама. Вось. Дзякуй вялікі, дзякуй сёстрам законным. Хачу таксама асабліва падзякаваць для хора парафіяльнага. Цудоўныя спевы, лацінскія спевы. Ну, гэта як у небе. Дзякаваць Богу. Дзякуй святарам таксама за вашу прысутнасць, за вашу малітву. Бог заплаць. Прыміце цяпер пастырскае благаслаўленне. Пан з вами. I z duchem Twoim, Niech imię Pańskie będzie błogosławione. teraz i na wieki, Pomożenie nasze w imieniu Pana. który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będzie